Вітаю, спадарства, 21 гадзіна і разам падсумуем тэмы дня ў аб'ектыве. А ў студыі Кірыл Смяглікаў і ў скароце пра самае важнае выданне. Жывы ланцуг супраць інтэграцыі з Расіяй. Незалежнасць – это вельмі важна. Это все, што у нас ёсць. Трэба выходзіць і трэба штосьці рабіць. Станіславу Шушкевичу 85. Он не вмешивался, в отличие, скажем, от Лукашенко. Он доверял специалистам, профессионалам. Калядны дед, які не прыляцеў. Мне как-то все равно. Это детям более интереснее. А нам, обманули немножко нас. Сёння ў горадні актывісты выйшлі на маніфестацыю дзеля абароны незалежнасці Беларусі. Тым часам міліцыя распачынае пераслед удзельнікаў гэткіх жа акцыяў, якія зусім нядаўна ладзіліся ў сталіцы. Падрабязней Вітаўт Сіўчык. Тут не Россия, тут Беларусь. Каля сотні чалавек выйшлі на акцыю дзеля абароны незалежнасці ў горадні. Не дома же сидеть, когда такие подеи происходят в Украине. Незалежнасць – это вельмі важна. Это все, што у нас ёсць. Трэба выходзіць і трэба штосьці рабіць. Вельмі здзіўляе, чаму няма нашых начальнікаў, чыноўнікаў. Ад гэтага іх залежыць будучыня. Як прыйдуць расейцы, яны не захаваюць сваіх месцаў. Стаўшы ў жывы ланцуг на старым мосце праз Нёман, удзельнікі рушылі ўніз да самой ракі, дзе зачыталі рэзалюцыю, якую сімвалічна адправілі ў сплаў па Нёмне да Санкт-Петербургу, дзе 20 снежня маюць сустрэцца Александр Лукашенко і Владимир Путин. Гэтую рэзалюцыю водным шляхам па Нёмане праз Балтыйскае мора мы сёння накіроўваем кіраўнікам абодвух дзяржаваў для того, каб данесці наши меркаванні. 20 декабря, по всей видимости, будет подписан договор о интеграции. Мы же, граждане Республики Беларусь, не хотим потерять свою независимость. Тэкст рэзалюцыі таксама вышлюць у амбасаду Расіі ў Менску. Акцыі дзеля падтрымання незалежнасці нашай краіны і супраць інтэграцыі з Расіяй прайшлі сёння і ў Польшчы. У Кракаве пад расійскім генконсульствам пратэставалі дзясяткі студэнтаў. Россия действительно это тюрьма для народов, и мы не хотим в ней быть. Мы не хотим быть в этом русском мире, мы против этого. Ганьба Российской Федерации. Удзельнікі пікету таксама звярнуліся да сейму Польшчы з просьбай падтрымаць беларусаў у іхнай барацьбе за незалежнасць. Мы против интеграции. З дзясятак чалавек пратэставала сёння і пад консульствам Расіі ў Шчэціне. Тым часам у Беларусі міліцыя пачала рассылаць позвы удзельнікам акцыі 7 снежня. Тады шмат хто з назіральнікаў звяртаў увагу на надзвычай ліберальнае стаўленне сталічных сілавікоў на пратэстах падчас перамоваў Лукашэнкі і Пуціна ў Сочы. Пачаліся рэпрэсіі супраць актыўных удзельнікаў, каб людзі не забываліся, у якой краіне яны жывуць. Вось, каб людзі не падумалі, што тут вольніца пачалася, што тут можна па вуліцах хадзіць. Жыхару Віцебску Алексею Прохарову прыслалі позву за анонс акцыі ў сацыяльных сетках. Вольгу Быкоўскую запрасілі на размову ў Раус, затэлефанаваўшы з нявызначанага нумару. Беларускія ўлады не толькі не могуць забяспечыць сваім грамадзянам адчуванне абароны гэтага суверэнітэта, але яшчэ выкарыстоўваюць карны апарат для того, каб пакараць тых, для каго беларуская незалежнасць – гэта безумоўная каштоўнасць. Праваабаронцы раяць звяртацца да іх усім тым, каго з нагоды акцыі дзеля падтрымання незалежнасці Беларусі выклікае міліцыя. Размаўляць індывідуальна, і праваабаронцы дадуць добрыя парады ў залежнасці ад таго, што навісла над чалавекам. Найбліжэйшая сталічная акцыя за незалежнасць Беларусі запланаваная на пятніцу 20 снежня на Кастрычніцкай плошчы а 18:00. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Сын пісьменніка, вядомы навуковец ды палітык, які прывёў нашу краіну да сапраўднай незалежнасці і стаў яе першым кіраўніком. Станіславу Шушкевічу сёння споўнілася 85 гадоў. Пра дасягненні і шлях у палітыку першага лідара незалежнай Беларусі Юлія Лабанова. А гэта ветэраны нашы вітаюць прэзідэнта Злучаных Штатаў. І вы ж там, Ну і я там, так не, галоўны ж прэзідэнт, що там мяне вітаць. Палітычным мінулым Станіслаў Шушкевіч не прызвычаюся хваліцца. Прафесар, фізік-ядравік адзначыўся таксама працай у Беларускай акадэміі навук, у лабараторыях у Швейцарыі, Кітаі, ЗША, брытанскіх Кембриджы і Оксфордзе. У вялікую палітыку, згадвае, трапіў дзякуючы авантуры калегаў з фізічнага факультэту БДУ. Мае сябры кажуць так, у нас тут, ведаеш, двух завалілі у народныя дэпутаты і будуць перавыбары.
ты заўсёды здымаў свою кандидатуру, мы завтра тебе высунем на университетском сходе. Коли ты здымешь, мы с тобой больше в застолье удзельнічаць не будем. Но это вялікая пагроза. Выхаваны бацькам, адданым прыхільнікам ідэяў Савецкага Саюзу, Станіслаў Шушкевіч у выніку пранікся ідэаламі беларушчыны. Афіцыйная нейтральнасць да апазіцыі ды сяброўства ў камуністычнай партыі спрычыніліся да вылучэння ягонай кандыдатуры на пасаду старшыні Верхоўнага Савету БССР. Будучы ўжо галоўным палітыкам краіны, ён прыняў гістарычныя для Беларусі рашэнні. Вывод ядерной зброі – это я на першае месца поставлю. І другое – Беловежская пушча. Россия упершыню, заўважце, рукой президента Ельцина признала, что мы незалежная держава, и Дума гэта ратыфікавала. Гэтак у 1991-му у Віскулях Станіслаў Шушкевіч разам з кіраўнікамі Расіі і Украіны падпісаў Белавежскае пагадненне, што спыніла існаванне СССР. Былыя калегі падкрэсліваюць сціпласць Шушкевіча. Ён нават не пераехаў з кватэры, у якой жыў да пасады старшыні Верхоўнага Савету. И он не вмешивался, в отличие, скажем, от Лукашенко. Он доверял специалистам, профессионалам. Поэтому я бы сказал, хорошо его знаю по его делам. Я считаю Станислава Шушкевича человеком высокой культурой, высокого образования, глубоких таких демократических взглядов. Заўжды апрануты з іголачкі беларускі Чэрчыль на пенсіі, якой яго фактычна пазбавіў Лукашенко, зарабляў лекцыямі ва універсітэтах за мяжой. Это диплом о присвоении мне доктора гонорис кауса в католицком университете у Любліні. Ёсць за што яго, напэўна, крытыкаваць, але якраз у тым яго і асаблівасць як асобы, што ён вельмі адкрыты і крытыку ўспрымае. Ён вельмі просты чалавек, мне з ім было проста. І думаю, што ён застанецца ў гісторыі Беларусі, ў адрозненні ад усіх тых, хто хацеў толькі ўлады. А Шушкевіч хацеў дабра для Беларусі. Дабра для краіны Станіслаў Шушкевіч хоча і цяпер у няпростыя часы перамоваў аб паглыбленні беларуска-расійскай интеграции. Хочу, чтобы Беларусь была белорусской. Вот моя мара. Юлия Лобанова, Белсат. У Воршы, якая цяпер пад асабістым кантролем Лукашэнкі, ліхаманкава шукаюць 20 кіроўцаў на гарадскія аўтобусы і знайсці не могуць. Чаму моладзь не хоча ў гарадскі аўтапарк? А таксама, чаму амаль уся Ворша абірае маршрутку ў якасці грамадскага транспарту? Высвятляў Зміцер Казакевіч. Пасля загаду Александра Лукашэнкі з Воршы ўжо 2 гады робяць горад будучыні. Што праўда, праблемы ў горадзе ад гэтага не паменіла. Напрыклад, цяпер узнік дэфіцыт кіроўцаў аўтобусаў. За стырном адны ветэраны. Ну, я не знаю, чего. Наверное, зарплата мало. Наверное, из-за этого и не идут. И поздно работать, тяжелый труд. Рано встаем, поздно ложимся. Зарплата, что зарплата? Хотелось бы больше. Ну, прыкладна. Ну, сколько? 600-700. Як вынікае, для Воршы нават не кепска. Мясцовы грамадскі актывіст Ігор Казмірчак кажа, што і 400-500 рублёў тут лічыцца годным заробкам. Але ісці ў кіроўцы аўтобусаў аршанцы не спяшаюцца. Просто у аўтапарка не надта зручныя умовы для працы. Кіроўцы пры наяўнасці іншых варыянтаў не надта хочуць туды ісці, бо это вельмі складаны графік. Кіроўцу не хапае, і можна там больш за змену адпахаць. Больш ахвочых працаваць на маршрутках. Зрэшты, пасажыры таксама паміж аўтобусам і маршруткай абіраюць апошні варыянт. Хаця б таму, што маршруткі ў Воршы даражэйшыя за аўтобусы ўсяго на 15 копеек. Але ёсць і іншыя прычыны. Надо, чтобы автобусы ходили по расписанию. Видите, сколько расписания? А они не ходят, не соответствуют. Почаще бы ходили автобусы, было бы очень хорошо. На маршрутках. Быстро, не знаю, удобно, привык к маршруткам. Само детство езжу на них. Не переносил автобусы. Ну, а на чем еще? Автобусов тут мало, в основном маршрутки. Поэтому чаще всего на маршрутках. Дырэктар аршанскага аўтапарку нумар 3 не пагаджаецца з тым, што праблема аўтобусаў і кіроўцаў уласцівая толькі Воршы. Это по всей Беларуси. Маленькие городки. Минске тоже не хватает водителей. Витебске не хватает водителей.
В Минске, допустим, зарплата, конечно, значительно выше, чем у нас. Но вопрос не в зарплате, а в том, что молодежь не хочет работать. Цяпер аршанскаму аўтапарку патрэбныя 20 кіроўцаў, а амаль усе аўтобусныя маршруты стратныя. Зміцер Казакевич, Белсад. Як заахвоціць дзяцей чытаць кнігі па-беларуску? Можна зладзіць конкурс. У Менскай дзіцячай бібліятэцы нумар 3 навучэнцы 3 і 4 класаў увесь год чыталі кнігі на роднай мове. За вынікамі беларускамоўнага чытання сачыла Ксенія Тарасевіч. 10гадовы Антон Шымак даўно цікавіцца беларушчынаю. Хлопцу падабаюцца беларускія кнігі ды вершы. Летась ён даведаўся пра конкурс «Чытаем па-беларуску», вырашыў узяць удзел і значна ўдасканаліў веды роднай мовы. Я стаў ведаць больш беларускіх слоў. Я іх магу перакласць некаторыя словы. Мне лягчэй чытаць кнігі на беларускай мове цяпер. Словы нейкія старажытныя знаю з гэтых кніг. Захапленне сына падтрымлівае і маці. Спадарыня Алена распавядае, што пашана да беларушчыны – гэта сямейная каштоўнасць. У нашай сям'і беларуская гісторыя, беларуская мова заўсёды шанавалася, успрымаецца з цікавасцю і лічыцца важнай часткай нашага жыцця. І, напэўна, каб быць не насельніцтвам, а народам, трэба ведаць беларускую мову, беларускую культуру. Конкурс «Чытаем па-беларуску» ладзіла сталічная дзіцячая бібліятэка нумар 3. Цягам года ахвотныя навучэнцы 3 і 4 класаў меліся прачытаць прынамсі адну кнігу на беларускай мове на месяц, адказваць на пытанні па ёй ды пісаць водгукі. Удзельнікі конкурсу чыталі творы не толькі беларускіх, але і замежных аўтараў. А найбольш чытанай кнігай стала аповесць Надзеі Букі «Бася і Піглас». Яе прачыталі ўсе 40 удзельнікаў конкурсу. Некаторыя ўдзельнікі не толькі чыталі кнігі, але і дзяліліся ўражаннямі ў сваіх сацыяльных сетках. Конкурс прыдумала загадчыца дзіцячай бібліятэкі Людміла Шугаева. Жанчына нарадзілася па-за межамі Беларусі, але наша мова і культура сталі для яе роднымі. И поэтому хочется как-то, чтобы те, кто живут в Беларуси, чтобы не отказывались от своего родного и разговаривали больше на своем родном языке. И я все-таки надеюсь, что в дальнейшем нас это ждет. Конкурс «Чытаем па-беларуску» праходзіў пры падтрыманні кампаніі «Будзьма беларусамі». Арганізатары плануюць паўтарыць яго ў наступным годзе. Ксенія Тарасевіч, Белсад. Чараўнік не прыляцеў. У Магілёве з нагоды пачатку калядных імпрэзаў анансавалі святочны прылёт галоўнага каляднага дзеда на верталёце. Аднак праз навакольныя абставіны арганізатарам давялося адмовіцца ад вінтакрылай машыны. А наведнікі свята даведаліся пра гэта постфактум. Пра чаканне свята і жорсткае ўмяшанне рэчаіснасці. Без каментара. Ребенком показать праздник, Деда Мороза, Снегурочку, елку. Вертолет обязательно. Современный Дед Мороз, понимаете? Денег много, свой вертолет есть. Вот, прилетит сегодня. Я хочу увидеть вертолет и поздравить всех с Новым годом. Никогда в жизни не видела, чтобы вертолет сел. Очень хочется посмотреть. Все дети ожидали как-то, и ребенок хотел, как-то не прилетел, и все расстроились, плакали. Мне это не понравилось, потому что, тоже не прилетел Дед Мороз. А на крыше просто стоял. Привела сегодня своих 3 внуков. Пришли посмотреть Дедушку Мороза, который прилетел на вертолете. Но вертолета мы не увидели, и Дедушку Мороза увидеть было очень тяжело детям такого роста. Мне как-то все равно. Это детям более интереснее, а нам, обманули немножко нас. Уважаемые друзья, уважаемые жители Беларуси, могилевчане, поздравляем вас всех с наступающими праздниками, с Новым годом и Рождество. Конечно же, мира, добра, благополучия, счастья в каждый дом и верить в чудеса.
Калядны настрой ужо маем, аднак на наступным тыдні маразоў яшчэ не плануецца. Сіноптыкі папярэджваюць пра жоўты ўзровень небяспекі ў сувязі з моцным ветрам, які месцамі будзе сягаць ажно 15-18 метраў на секунду. Больш пра надвор'е ўжо на нашай мапе, а гэта былі ўсе навіны, што падрыхтавалі мае калегі з інфармацыйнай рэдакцыі. У студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Добрага вам вечару і, канешне, заставайцеся з Белсатам. Thank you.